Каго павысіў Лукашенко і за што ён патрабуе помсціць беларусам? Хто напаў на яго нявестку і жонку сярэдняга сына, а таксама як дачка беларускага сілавіка сядзіць у незвычайнай турме? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Новыя міністры, дзеці прэзідэнта і заклікі помсціць беларусам. Сёння Лукашенко зладзіў кадравыя перастаноўкі топ-чыноўнікаў, і некаторыя прызначэнні, шчыра скажам, былі даволі нечаканыя. Напрыклад, віцэ-прэм'ерам, адказным за сацыяльную сферу, стаў Уладзімір Каранік, былы міністр аховы здароўя часоў ковіду. Апошнія гады ён быў губернатарам Гродзенскай вобласці і вось пайшоў на вельмі сур'ёзнае павышэнне. Дарэчы, падобна, што безумоўная пакорлівасць чыноўніка падчас короны и стала для его добрым карьерным штуршком. Вы человек исполнительный, если решение принято, вы будете железобетонно исполнять это решение. Это я помню еще с Министерства здравоохранения. Нам пришлось с вами пройти не только 20-й непростой год политический, но и пандемию так называемую. Пришлось принимать нестандартные решения. Мы их принимали. Никто в мире таких решений не принимал, как принимали мы. Как сегодня оказалось, мы оказались правы. А новым кіраўніком Гродзеншчыны замест Караніка стаў іншы былы міністр. Праўда, не медык, а сілавік, але таксама праявіўшы безумоўную лаяльнасць у 2020 годзе. Цяпер на пасаду так званага губернатара быў прызначаны Юрый Караю, экс-кіраўнік Міністэрства ўнутраных спраў, які цяпер быў памочнікам Лукашэнкі па той жа Гродзенскай вобласці. Я думаю, Караю передай должность. Нормально? Отлично. Ну, может, не отлично, посмотрим. Пусть исполняет обязанности, контролируем область, помогаем, если нужно будет. Там и аграрии, и прочее есть. Он человек исполнительный, военный. Пускай тоже начинает работать. Подготовьте проект указа по Караеву о назначении исполняющим обязанности. Праўда, калі вы заўважылі, з Караевым ёсць адзін нюанс. Ён пакуль што не паўнавартасны кіраўнік вобласці, а толькі выконваючы абавязкі, скажем так, губернатар-стажор. Многія міністры захавалі свае пасады. Напрыклад, першы віцэ-прэм'ер па-ранейшаму Мікалай Снапкоў, міністр унутраных спраў Кубракоў, міністр аховы здароўя Хаджаю, міністр замежных спраў Рыжанкоў. Усе яны засталіся на чале сваіх ведамстваў. Не стаў Лукашенко звальняць і міністра адукацыі Іванца, міністра інфармацыі Маркава, міністра абароны Хрэніна і нядаўна прызначанага міністра культуры Чарнецкага. Праўда, як толькі Лукашенко адарваўся ад паперкі, то імгненна пачаўся цырк. Очень хотел бы, Николай Геннадьевич, чтобы вы работали аккуратно, не забывали о том, что это дети президента, назначенные президентом, поэтому бить по голове их нельзя, матом ругаться на них нельзя и даже кричать на них нельзя. Только если за пределами кабинета по-мужски. Вот такой подход должен быть. Ну и вы же знаете, что вы всегда у меня как бельмо на глазу. Кого-кого, я вас вижу прежде всего. Адметна, што ён адкрыта заклікае сваіх міністраў працягваць помсціць беларусам за 2020 год. Прасцей кажучы, катэгарычна звальняць усіх, хто праявіў сваю пазіцыю. Вось які загад Лукашенко даў міністру культуры Чарнецкаму, цытата. Нягледзячы на тое, што яны ворагі фактычна нашай дзяржавы і сядзяць да пары да часу пад венікам, у вашай структуры такіх дастаткова, больш, чым дзе-небудзь. Гэтага быць не павінна, канец цытаты. Ну а калі сваю пазіцыю выказаў нехта публічны, то гэта, на думку Лукашэнкі, зусім гамон. І зноў цытата Лукашэнкі са зварота да міністра культуры. Ну як можна прабачыць публічных людзей? І калі вы парушылі дзесьці парадак, закон, калі вы выступілі супраць дзяржавы, гэта ж бачыў увесь народ. Таму, Руслан, калі ў цябе там ёсць нейкія хістанні, трэба гэта спыніць. Ты дзяржаўны чалавек. Яны павінны быць такія, як ты. Вось і ўся размова. Канец цытаты. Атрымалі сваю порцыю крытыкі і беларускія спартсмены і міністр спорту Кавальчук. Яго, дарэчы, таксама пакінулі на пасадзе. Дык вось цяпер Лукашэнку абурылі высокія зарплаты трэнераў, якія не паказваюць вынікаў. А то мы сегодня спорим по зарплате и прочее. Некоторые у нас тренеры, которые в плей-офф не попали в отдельных видах спорта, они получают 3 зарплаты президента. Про тебя речи нет. Ты бы на 10-м месте там был. По 35-40 тысяч рублей.
Хорошая зарплата, правда? Магчыма, ці то толькі трэнераў, ці то ўсіх спартсменаў падобна чакаюць, калі не зніжэнне заробкаў, то прывязка іх да вынікаў на спаборніцтвах. Размаўляючы з так званым эканамічным блокам, Лукашенко выпісаў характарыстыку і сам сабе. Я вообще по характеру такой человек, что я в каждую дырку готов лезть. Но надо это прекращать со стороны президента. Президент должен действовать по основным направлениям, знаковым вещам. Ты это знаешь лучше, чем кто-либо, работая в администрации президента. Адметна, што 2 дні таму ў пятніцу віцэ-прэм'ер Снапкоў атрымліваў ад Лукашэнкі жестачайшую публічную вывалачку, а цяпер жа наадварот, публічна пачуў ад яго кучу кампліментаў. Праўда, адказным за эканоміку чыноўнікам усё роўна авансам выпісалі парочку пагрозаў. Вы, премьер-министр, глава администрации президента, я уже ему об этом говорил, руководитель Национального банка, все будут вот как кулак работать, все вместе. Никакого расхождения быть не должно. Национальный банк должен функционировать в составе фактически правительства, и нацелены вы все должны быть экономисты, 3-4 человека. Да, вы должны смотреть вперед, развитие страны, вы за это будете отвечать одинаково. Затым жа Лукашенко прачытаў кароткую лекцыю пра тое, чаго чакае ад сваіх чыноўнікаў-эканамістаў. Калі коратка, то гэта замежныя інвестыцыі, а таксама утапічная ідэя зарплат у рэгіёнах, як і ў сталіцы. Нам нужно обязательно обратить внимание на отток людей из регионов. Ни в коем случае нельзя допускать этого оттока. Дифференциация в заработной плате должна быть сокращена. Люди должны получать заработную плату в регионах примерно такую же, как в Минске. Ну а калі нехта раптам яшчэ сумняваўся, то цяпер афіцыйна. Беларускім іпэшнікам дакладна канец. Безусловная реализация закона о переводе индивидуальных предпринимателей в малый бизнес, о чем настаивал Снапков и та группа, которую он возглавлял. К 30 году сектор малого среднего предпринимательства должен формировать около половины экономики. Это также его предложение. І яшчэ адна навіна ад Лукашэнкі ўжо пра крамы. Аказваецца, ён баіцца, што гандлёвыя сеткі захопяць уладу. Я уже говорил о сетевой торговле, магазинах шаговой доступности и маркетплейсах и так далее. Всякие это матерные слова. Но не забывать главное. Магазины, которые были в свое время в советской торговле, как мы их называем, шаговой доступности. Ни в коем случае нельзя их гробить в угоду каким-то сетевикам. Потом сговор, потом борьба. Ну ладно, сегодня диктатура, мы же запросто справляемся с этими сетями. А если упустим, если не сможем, и они будут управлять страной? Дзікая я бацька супраць нявесткі Лукашэнкі. Прарасійская актывістка і вядомая гродзенская даносчыца Вольга Бондарова ў чарговы раз напала на Ганну Сялук, жонку сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя. Справа ў тым, што Бондарова ўвесь час змагаецца з папулярнымі сярод моладзі спевакамі і блогерамі і вінаваціць тых у разбэшчванні падлеткаў, прапагандзе ЛГБТ і гэтак далей. Цяпер жа даносчыца заявіла, што такія артысты знайшлі абарону пад крылом Ганны Лукашэнкі, вядомай пад творчым псеўданімам Ганна Сялук. Прычым Бондарова нават прыдумала для нявесткі Лукашэнкі крыўдную мянушку і называе сваю апанентку Сялухай. Даносчыцу настолькі панесла, што яна кліча на дапамогу сілавікоў Лукашэнкі. У адным пасце Бондарова піша, цытата: «Сілавікам рэспект, Сялухе ганьба». У іншым допісе прапануе бухгалтарам з губазік вывучыць фінансавыя патокі маладых блогераў, якіх актывістка лічыць, зноў цытата, ашуканцамі сялухаўскай крышай. Чаму у Бондаравай раптам настолькі моцна адкруціліся гайкі, не вельмі зразумела, але гэта ўжо не першы яе наезд на лукашэнкаўскую нявестку. Год таму яна ўжо называла Ганну Лукашэнку змагаркай. Праўда, вельмі хутка яна выдаліла той допіс і пасля публічна выбачылася. Бяда адбылася ў Мазыры. Уначы з 27 на 28 лютага ў 100-тысячным горадзе адключалася ацяпленне, бо раптам знікла гарачая вада. Аказалася, што прычынай гэтага стала падзенне чарговага беспілотніка. Як піша выданне «Флагшток», упаўшы дрон пашкодзіў адну з высокавольтных ліній мясцовай цеплаэлектрастанцыі, якая знаходзіцца на поўдзень ад Мазыра каля нафтаперапрацоўчага завода. У выніку некарэктна спрацавала аўтаматычная сістэма абароны і аварыйна адключыліся і суседнія высокавольтныя лініі, цалкам абясточыўшы ЦЭЦ.
Пасля некалькіх спробаў станцыя была адноўленая, аднак паўстала новая бяда. Пуск цепланосьбіта прывёў да гідраўдару ў сістэме трубаправодаў. У выніку у некалькіх месцах быў пашкоджаны магістральны трубаправод Мазыра. За ноч усё аднавілі, і раніцай цяпло пачало вяртацца ў кватэры, але ж адметна, што пра сапраўдную прычыну праблемы прамаўчалі і Лукашенка, і яго вайскоўцы, і прапаганда. Дачка міліцэйскага начальніка з Гродна расказала, як сядзіць у непальскай турме. Дзяўчына, дачка тагачаснага першага намесніка начальніка міліцыі Ленінскага района Гродна Алексея Алдошына. Яе гісторыя здарылася яшчэ ў канцы 19-го года. Дзяўчыну арыштавалі ў аэрапорце Катманду 6 кілаграмамі какаіна, схаванага ў зімовых куртках. Разам з ёй быў затрыманы яе сябар Павел Васильев. Маладзёны пераконвалі, што нічога не ведалі, а на перавозку куртак пагадзіліся, бо хацелі хутка зарабіць грошай. У выніку за кантрабанду наркотыкаў абое атрымалі па 15 гадоў зняволення. Цяпер высветлілася, што Аліна Алдошына па-ранейшаму знаходзіцца ў непальскай турме. Там зняволеныя могуць карыстацца тэлефонам, таму Аліна расказвае ў сацыяльных сетках пра сваё жыццё ў турме і збірае тысячы рэакцый падпісчыкаў. Яна піша, цытата: «У мяне ёсць тэлефон, бо тут добра развіта карупцыя. Тое, што я зрабіла, гэта кончаны ўчынак, і я ні разу сябе не апраўдваю». Канец цытаты. Дзяўчына выкладае і фота. Вось яе ложак, а вось вячэра. Гэта рыс, паліты гарохавым супам, шпінат і грыбы. А з турмы адкрываецца прыгожы від на горы. Дзяўчына дадала, што ёй засталося сядзець яшчэ каля 5 гадоў, бо яна спадзяецца выйсці па умоўна датэрміновым. Цікава, што яе бацька Алексей Алдошын прылятаў у Непал і спрабаваў выцягнуць дачку з турмы, але ў яго нічога не атрымалася. Як напісала дзяўчына, яму толькі суму кругленькую назвалі, ды і ўсё. Дарэчы, цяпер у яе бацькі іншая пасада, але незразумела якая. Аднак дзяўчына запэўнівае, што ён застаўся ў міліцыі. Сёння ў Мінску пачаўся суд па гучнай справе. Абвінавачаны былы дырэктар Беллакта Алексей Грытусев, які правёў у СІЗА больш за год. Грытусеву 49 гадоў, і пэўны час ён будаваў добрую кар'еру ў малочнай сферы і дарос да намесніка гендырэктара на савушкавым прадукце. А ў 2007-2011 годах нават кіраваў ваўкавыскім малочным прадпрыемствам Беллакт. Праўда, урэшце Грытусев вярнуўся ў бізнес. У прыватнасці займаўся продажам у Расію беларускіх прадуктаў. Атрымлівалася няблага, і абароты яго кампаніі складалі мільёны даляраў. Але ж у 23-м годзе ўсё скончылася сілавікамі і турмой. Прычынай стала гучная малочная справа, калі абвінавацілі ў карупцыі і арыштавалі цэлы шэраг беларускіх кіраўнікоў і чыноўнікаў. Сярод іх былі дырэктар бабушкінай крынкі Скітаў і нават памочнік Лукашэнкі і былы міністр сельскай гаспадаркі Ігар Брыло. У межах той самай малочнай справы ўзялі і Грытусева. Яго абвінавацілі ў адкатах ад дылераў за пастаўкі таннай прадукцыі, цяпер будуць судзіць. Крымінальныя артыкулы наступныя: падатковае махлярства ў асабліва буйным памеры і ухіленне ад падаткаў таксама ў асабліва буйным памеры. Цяпер былому дырэктару і бізнесмену пагражае гіганцкі тэрмін аж да 12 гадоў калоніі. Дзяўчына з Баранавічаў хацела схавацца ад беларускіх сілавікоў у Маскве, але ўсё скончылася вельмі дрэнна. Ірыне Пазнякевіч 26 гадоў, і вядома, што ў кастрычніку 20-го года яна знаходзілася ў ізалятары ў Жодзіне. Тады дзяўчыну затрымалі нібыта за ўдзел у пратэстах. Невядома, ці сапраўды яна тады ў нечым удзельнічала, ці стала адной з выпадкова затрыманых. У лютым 21-го года яна перабралася ў Расію. Тэрмін яе легалізацыі скончыўся 14 студзеня 24-го года, але яна не выехала з Масквы на радзіму, а засталася там. У восені 24-го года імя Ірыны Пазнякевіч з'явілася ў базе вышуку ў Расіі. Пазней стала вядома, што яе затрымалі і дэпартавалі ў Беларусь. З 20 снежня 24 года Пазнякевіч знаходзіцца ў мінскім СІЗА. Яе вінавацяць ва ўдзеле ў мірных пратэстах 20 года. Пакаранне за гэта ад хіміі і да 3 гадоў калоніі. Праўда, сілавікі вяртаюць беларусаў у свае турмы не толькі за палітыку. Стала вядома пра гісторыю мужчыны, які зладзіў п'яную бойку ў мінскім бары. Ён разбіў бутэльку аб галаву аднаго з наведнікаў, а пасля з'ехаў кудысьці за мяжу. Куды канкрэтна ён выехаў, не кажуць, але вельмі падобна, што таксама ў Расію. У выніку мужчыну затрымалі за мяжой і дэпартавалі ў Беларусь. Цяпер яго чакае крыміналка за злоснае хуліганства, суд і ад 3 да 10 гадоў калоніі.
Трагедыя з беларусам адбылася ў Польшчы. 52-гадовы мужчына працаваў на рэстаўрацыі гістарычнага будынку ў Венграве і падчас працаў абрынулася сцяна. На месца здарэння адразу ж былі выкліканыя ратавальныя службы, у тым ліку верталёт хуткай дапамогі. Аднак, нягледзячы на праведзеную рэанімацыю, выратаваць пацярпелага не ўдалося. Махляры працягваюць паспяхова дурыць беларусаў. Цяпер жыхар Мінска аддаў ашуканцам 130 000 беларускіх рублёў. Усё здарылася па стандартнай схеме. Званок з банка, пасля нібыта ад сілавікоў, пагрозы ператрусаў, парады задэклараваць грошы і гэтак далей. Карацей, усё тое, пра што ўжо 1000 разоў папярэджвалі і міліцыя, і журналісты. Але ж мужчына спалохаўся, паверыў і застаўся ні з чым. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.